Фу. Ну што, прывітанне ўсім, салют. У множным ліку тут даводзіцца гаварыць з разлікам на тых, што паглядзяць таксама стрым у запісы. Вось. Давайце яшчэ пару хвіліначак пачакаем. Але адразу скажу, што сёння доўга не будзе. Я глядзеў так расклад, каб там не трапіць на нейкія іншыя стрымы. Вось. І зусім прапусціў, што неўзабаве пачнецца менш як праз паўгадзінкі стрым. Секунду. Што неўзабаве пачнецца стрым Саша, што ты несёш. Я ведаю, што шмат хто глядзіць гэты канал, гэты стрым. Папулярная беларуская YouTube медыа. Вось таму не хочацца перабегаць дарогу. Зрэшты, я разумею, што як бы перабегчы не атрымаецца. Таму я думаю, за паўгадзінкі максімум мы з вамі паспеем. Сведа Алеся, вітаю таксама. Ну, у нас робіцца трошкі пабольш. Традыцыйнае пытанне, сябры, як гук, чутно ці не чутно, тому што я ў сябе адключыў і не маю магчымасці спраўдзіць. Вось, і гэта такое традыцыйнае пытанне для усіх, хто займаецца блогерствам самастойна, у каго няма каманды, каму няма там дзесьці на вуха сесці, паслухаць, наладзіць усё. Ну, як той казаў, хто на што вучыўся, Евген Сергеевич, будем знаёмы, першы раз у вас, вітаю. Дай Бог не апошнім. Добра, сябры, нас, я думаю, дастаткова, каб пачаць. Гэты стрым такі абсалютна не запланаваны, я не рыхтаваўся да яго неяк асабліва. Папросту стрэльнула ў галаву, ну, можа застрыміць, таму што даўно гэта не рабіў. Ну і як бы вось і стрымлю. Вось як бы і ўсё. Анонс з'явіўся літаральна там зусім за мала часу да стрыму. Вось, таму вельмі ўдзячны усім, хто зайшоў. Вось, таксама я там пісаў, што калі ў каго ёсць якія пытанні, то пішэце пад анонсамі. Іх не было, калі з'явяцца ў вас тут, то пішэце у стрым-чаце, буду рэагаваць. Ну, а калі не, то я хуценька скажу тое, што я сабе тут накідаў. Вось, першае, хацеў якраз пажартаваць са свайго каналу. Ведаеце, у нейкім сэнсе мой канал, я вось так сёння думаў, ён як адлюстраванне ўсяго нашага змагання за Беларусь. Колькасць падпісчыкаў падае, увага падае, ну і сёння нас не шмат. Вось. Я ведаю, што часам мяне глядзяць, таксама адсочваюць і прапагандысты, часам вырезаюць штосьці са стрыму. Ну, вось, бадай, першая заявачка на тое, каб з'явіцца зноўку ў іх. Ну, але, калі так больш сур'ёзна, глядзіце, канал, насамрэч, амаль памёр. Мяне многія пыталі, ці я нагул яшчэ працягваю займацца. Я ставіць крыж на канале не хачу, таму я адказваю, што паставіў на паўзу. Насамрэч, я рыхтую выпускі рэгулярна, прапісваю сцэнары, але потым іх закідваю ў доўгую шуфляду. Вось. Да апошняга кроку, вось, каб зняць, змантаваць, не даходзіць, а праз нейкі час гэтыя выпускі робяцца ўжо, як мне здаецца, неактуальныя. І я паступова там збіраю на штосьці новае. А вось, ніяк не магу перакрочыць вось гэты бар'ер, які зусім незаўважна вырас, каб пачаць зноў рабіць. Жаданне ёсць. Тэхнічна нейкім там больш-менш сэнсе таксама ёсць магчымасць.
записваць, асабліва цяпер, калі на вуліцы цёпла. Ну, шмат лакацыяў, вось, на вуліцы. Што яшчэ? Ну, як бы ўсё, але вось чамусьці не раблю. І канал, вось калі рацыянальна так глядзець, то ён практычна памёр, і вось я там размаўляў, раіўся з некаторымі адмыслоўцамі, яны казалі, што наогул, калі хочаш там займацца далей блогерствам, то лепей ствары новы канал. Вось, таму што вось калі канал памёр, то яго рэанімаваць, ну, там практычна нерэальна. Слухайце, ну так калі разбірацца, калі да ўсяго падыходзіць рацыянальна, то можна, напрыклад, на расійскую мову перайсці, будзе большы агляд. Можна змяніць тэматыку, будзе яшчэ большы агляд. Можна, нават не змяняючы тэматыку, пайсці у абсалютную жаўтуху, і прагляды таксама будуць. Можна вешаць луку на вокладку, закідваць луку у загалоўкі, пісаць, што праз 2 дні памрэ, там, альбо гэтак далей. Ну, вось такую бельберду такую рабіць. І будзе як бы больш. Але гэта рабіць дакладна не хочацца, і я так думаю, што гэта не будзе на маім канале. Вось. Я раблю яго найперш для душы. Гэта не ёсць моя праца. Гэта не прыносіць мне грошай. Вось, гэта такое, ну, хочацца хобі, не хобі, ну, гэта тое, што я раблю для душы. Вось, наконт, калі яшчэ праводзіць паралелі з беларускім рухам увогуле, глядзіць, на канале таксама няма ніякага фінансавання, нейкіх праграм падтрымання для блогераў я даўным-даўно не бачыў. Ну і адсюль адразу таксама можна і паралелі правесці, дык а што рабіць, як бы, калі няма фінансавання. Ну, разлічваць на самых сябе. Калі гэта не прыносіць грошы, то зарабляць грошы ў іншым месцы і штосьці пускаць вось у такую дзейнасць, якую лічыш важнай, але якая грошы не прыносіць. Добра, калі загаварылі пра важнае, то я б хацеў адзначыць, што на сённяшні дзень для мяне, мне здаецца важным. Таму што, я вам скажу, за апошнія 2,5 года, калі я сыходзіў з журналістыкі, ведаеце, напэўна, я цяпер вярнуўся. Нейкія тэмы сталі для мяне абсалютна неважныя. Вот папросту абсалютна. І я разумею, што як журналіст, напэўна, я павінен іх асвятляць, калі будзе рэдакцыйнае заданне. Але калі б я быў сам рэдактар, то я бы далёка не ўсе тэмы асвятляў. Далёка не ўсё мне з'яўляецца цікавым, і далёка не ўсе фактоіды, мне здаецца, варта напаўняць нейкімі сэнсамі, вагою медыйнай і гэтак далей. Дык вось, з таго, што засталося, важна з'яўляецца тэма палітвязняў. Гэта, бадай, такая найбольшая спекулятыўная тэма сёння. Все згадваюць пра палітвязняў, все прыкрываюцца імі, все сварацца за іх. Хто павінен вызваліць, як іх вызваліць, чаму хтосьці не вызваліў. Все пра гэта гавораць, але, ну, як бы, з гэтых усіх, хто гаворыць, вельмі цяжка знайсці кагосьці, хто наўпрост спрычыніўся да вызвалення хоць кагосьці з палітвязняў. Ось такая вельмі спекулятыўная тэма. Але, безумоўна, яна вельмі важная. Важная, таму што калі мы не будзем падтрымліваць сваіх паплечнікаў, сваіх адзінадумцаў, тых, каго ведаем асабіста, тых, пра каго чулі, альбо тых, пра каго мы не ведаем наогул, калі мы не будзем падтрымліваць, то што нас тады наогул трымае разам? Як мы можам разлічваць адзін на аднога ў
складаныя часы, ў нейкія моманты выпрабаванняў. Вось. Акрамя гэтай салідарнасці, канешне, яшчэ вельмі важны чалавечны момант. Ам, Палітвязні, которые выходзяць, ужо заўважна неаднойчы было, яны выходзяць нібыта з канцлагероў, вось як у андрасейцаў вяртаюцца з палону украінцы, альбо фотаздымкі, які мы бачылі гістарычныя з часоў сталінскіх лагероў, з часоў нацысцкіх концлагероў. Ось, нешта падобнае адбываецца. І папросту заплюшчваць вочы на гэта, ну, гэта такое сабе, гэта неправільна. Акрамя палітвязняў, ёсць яшчэ некалькі рэчаў, якія мне здаюцца важнымі, але яшчэ пра палітвязняў хацелася б сказаць. Мне здаецца, на сённяшні дзень ніхто дакладна не ведае, як іх вызваліць. Многія гавораць, што вось мы, а я асабіста, я ні ў кога з мноства гэтых людзей, я не бачу нічога такога, каб я паверыў і сказаў бы, вось сапраўды. Пры гэтым многія, хто сварацца між сабою, яны у нейкіх момантах яны ўсе маюць рацыю. І пра тое, што трэба дамаўляцца і выцягваць хоць кагосьці, і пра тое, што важна біць па руках дыктатара, каб спыніць гэтыя рэпрэсіі, не папросту вызваліць, але каб і не набіралі новых. Гэта ўсё вельмі важна. Ось. Што праўда, паасобку гэта нічого не працуе. І ў дадзеным выпадку мне здаецца, што лепей папросту не сварыцца, а рабіць хто як лічыць патрэбным. Калі хтосьці лічыць, што трэба дамаўляцца, перамаўляцца, ну, тады трэба шукаць вось гэтыя моманты для перамоваў. Хто лічыць, што трэба рабіць большы ціск, працаваць на санкцыі, фіксаваць злачынствы, распавядаць пра іх заходнікам, ну, трэба гэта рабіць. Ну, вось. Мне здаецца, што ў кожным выпадку лепей рэсурс свой аддаваць на нейкія справы, а не на гаварыльню. Да гэтай думкі я яшчэ вярнуся, я сабе занатаваў. Вось. Ну і пра палітвязняў яшчэ адзін момант хацеў заўважыць. Кожны раз, калі з'яўляецца навіна пра тое, што вось зараз тут я пытанне прачытаў, збіўся, ну, зараз вярнуся да гэта. Глядзіце, кожны раз, калі з'яўляецца паведамленне, што палітвязні, вось памілавана яшчэ пэўная колькасць людзей, і яшчэ невядома дакладна, хто канкрэтна, імёны, заўсёды ўнутры вось нейкая вось такая надзея, а можа. І ў кожнага гэта нейкія свае імёны. Вось. І шчасце, калі ты сярод памілаваных, сярод вызваленых сустракаеш знаёмае імя таго чалавека, якога ты там чакаў альбо чакала. І, канешне, ёсць горач нейкая, калі гэтага імя няма, хаця адначасова ты і радуешся за тых людзей, которые выходзяць. Мне здаецца, што вось эта горач, которая ёсць, вось, якая б она непрыемная не была, але она, ну, важная. Важная гэта надзея, гэтае чаканне, гэта спадзяванне, што выйдзе аднойчы чалавек. Мне здаецца, это вельмі важна. Наколькі гэта важна самім палітвязням? Ну, з таго, што я чытаў у інтэрв'ю з тымі, хто выйшаў, ну, яны гавораць, што гэта вельмі важна. І вось што хацеў дадаць. Але пры гэтым, вось калі мы там чакаем там сяброў, знаёмцаў, гэта не тое чаканне, якое ёсць у сваякоў, у сем'яў палітвязняў. Гэтыя людзі чакаюць нашмат больш
балюча, і яны згараюць гэтым чаканнем. І калі мы сёння задаемся пытаннем, чым мы можам дапамагчы, палітвязням мы можам дапамагчы вызваленым. Гэта пытанне рэабілітацыі найперш, усялякае падтрымання. Хто сядзіць у турме, я не ўяўляю, як сёння рэальна дапамагчы. Все мы ведаем, што лісты не даходзяць, перадачы практычна не прымаюць. Адзінае, што мне здаецца важным і рэальным, гэта падтрыманне якраз сем'яў палітвязняў, тых, хто чакае сваіх блізкіх на волі. Вось мне здаецца, вельмі важна іх падтрымліваць, таму што гэта адзіны канал камунікацыі з уласна палітвязнямі. Это адзіныя людзі, которые могуць хоць неяк перадаць хоць штосьці ім, што пра цябе не забылі і так далей. Тут людзі все чакаюць, дапамагаюць. І акрамя гэтага, сем'і, яны таксама церпяць вельмі моцна. Вельмі многія людзі хварэюць ад гэтых бясконцых стрэсаў, ад гэтага гора, которое звальваецца на іх. І вельмі важна гэтых людзей падтрымліваць. Вельмі важна. Калі ласка, вот это адзначце сабе, не забывайце. Добра, у нас, каб не так шмат часу заставалася, што яшчэ важна, акрамя палітвязняў, ёсць дыпламатыя, назовем гэта так, умоўнае Міністэрства замежных справаў Новай Беларусі, не здымаць павестку з павесткі дня Беларусь. І тут, канешне, я запярэчу сам сабе. Перад гэтым я гаварыў пра тое, што важна, каб кожны займаўся сваім, там хто як гэта бачыць, хто за санкцыі, то санкцыі, хто за перамовы. Але тут я сам сабе запярэчу, канешне, ідэальна было б, каб голас беларусаў у свет гучаў неяк больш аднолькава. Не ў разнабой, каб не было такого, што замежнікі хапаюцца за галаву і кажуць, дык каго нам слухаць, калі вы самі паміж сабой дамовіцца не можаце. Гэта такое ідэальнае. Як гэта дасягнуць, я не ведаю, таму скажу яшчэ пра што. Яшчэ нам вельмі важныя медыа, гэта і блогеры, і журналісты. Паўтаруся, я даўно не бачыў, не сустракаў нейкіх праграм падтрымання для блогераў, таксама для медыяў. І мне здаецца, што ўсё ідзе да паступовага згасання. Гэта вельмі шкада, таму што у сучасным свеце менавіта медыа ствараюць такую пляцоўку, такую па-над межамі, пляцоўку, дзе можна задзіночыць усіх нас, дзе можна перадаць інфармацыю. Гэта вельмі важна. І наконт таго яшчэ, што нас задзіночвае ўвогуле, это вельмі важна таксама, гэта культура. І гэта я гавару не папросту як беларускамоўны чалавек, а я сапраўды лічу, што менавіта беларуская культура робіць нас беларусамі і наагул адказвае на пытанне, навошта нам быць разам і разам штосьці рабіць супольна. Бо таму што мы беларусы. Гэта калі спрашчаць. Але культура гэта вельмі важна. І падтрымліваць беларушчыну ў сабе, у сваім блізкім коле, гэта тое, што могуць рабіць усе, незалежна ад таго, у Беларусі альбо па-за межамі. І, канешне, тут вельмі вялікі выклік для нас усіх, што арганізацыі, якія займаюцца беларускай асветай, беларушчынай, яны сёння ў гаротным стане, таму што і раней на падтрыманне культуры вельмі цяжка было знайсці сродкі на захадзе, таму што там не вельмі разумелі, для чаго падтрымліваць там нейкае нацыянальнае. Бо для іх гэта пройдзены этап, ім не патлумачыш, наколькі важная мова і культура для нас, і што азначае
яе канчатковая страта. Ну а сёння знаходзіць фінансаванне яшчэ цяжэй. Э, і арганізацыі, вось да прыкладу будзьма беларусамі, легендарная папросту арганізацыя, яны знаходзяцца на мяжы знікнення. Гэта вельмі шкада. Вось. Вот я, канешне, вас заклікаю ўсіх падтрымліваць, у тым ліку і культурніцкія арганізацыі, але я адразу скажу, што ў мяне няма ілюзіяў наконт таго, што на данаты арганізацыі змогуць выжыць. Гэта неправда. Я ў гэта абсалютна не веру. Але гэта не азначае, што не трэба данаціць. Таму калі вы можаце, то заданаце таксама і на культурніцкія арганізацыі. Хаця сёння так разабрацца з усіх бакоў: дай, заданаць, і папросту галава колам ідзе. Так, а як усім, як? Вось. І гэта, канешне, не выйсце, трэба шукаць нейкае іншае фінансаванне. Вось. Такое, добра. Што яшчэ не сказаў? У меня вот, давайте, у меня еще есть одно, что сказать, и ад вас есть пытанне. Воля Бай, мне пытанне, ці казалі табе калісьці, што ты журналіст, ты не можаш выказвацца на нейкую тэму на асабістай старонцы. Я маю на ўвазе працадаўцы. Так казалі і працадаўцы, і не працадаўцы, звычайныя людзі таксама. Вось. Хаця я, як вам сказаць, я з 15 гадоў, я 28 гадоў у журналістыцы. Як бы я не лічу, што журналіст гэта чалавек, які не мае права на ўласнае меркаванне, на ўласную пазіцыю. Нема такого. Кожны чалавек мае права выказвацца, кожны абсалютна. Ось. Калі вы думаеце, што журналіст не мае, то мы з вами по-рознаму разумеем журналістыку. Вожык патрыёт. Ці ёсць куды падаць ніжэй, і як на гэтым фоне прывабіць людзей да беларушчыны? Вось такое пытанне, калі глядзіш на заявы некаторых свядомых дзядоў. Ну, некаторыя свядомыя дзяды паказваюць нам, што і ёсць куды падаць ніжэй. Яны выяўляюць у гэтым надзвычайныя такія здольнасці свае падаць і прабіваць дно за дном. І мне здаецца, што месца беларушчыны не на дне і не пад дном, а неяк павышэй. Таму я б асабіста не раіў за некаторымі свядомымі дзядамі імкнуцца. Вось. Болей за тое, беларушчына – гэта вельмі разнастайная з'ява. Беларушчыне якраз не хапае сучасных формаў, сучасных фарматаў. Далёка не ўсе гатовыя сядзець у вышыванках і спяваць «Ой, вы волы, мои волы». Камусьці патрэбная сучасная тэхна-музыка, R&B, электронная музыка, шмат чаго сучасна, не толькі гаворка пра музыку, вядома ж. Вось. І гэта таксама мы павінны адказаць сабе на пытанне: месца беларушчыны дзе? У этнаграфічным музеі альбо у штодзённым жыцці? Вось. Данаты штосьці, Вожык патрыёт піша, данаты могуць штосьці выцягнуць, але ж не ў сітуацыі, калі магчымасць стала падтрымліваць мае выключна дыяспара, унутры можна, але ж небяспека. Я цалкам згодны. Штосьці данаты могуць дапамагчы. Ёсць прыклады паспяховыя, напрыклад, праект «Обычное утро». Калі гэта сапраўды людзі данацяць, то гэта гісторыя поспеху, якую можна назіраць практычна кожную раніцу на ўласныя вочы. Вось. Гэта, канешне, вельмі крута. І гэта таксама адказ на пытанне, што трэба працаваць са сваёй аўдыторыяй. І як мага больш размаўляць з ёй. Вось. Тады данаты змогуць выцягваць
значна больш. Наконт таго, што толькі дыяспара можа, не толькі дыяспара можа, на вялікі жаль, ёсць і ў Беларусі людзі, якія не прыслухоўваюцца да шматлікіх папярэджанняў і заклікаў саміх тых, хто збірае данаты, не данаціць, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі. На жаль, ёсць людзі, которые рызыкуюць вельмі моцна. Вось. Пра сучасную самую кропачку. На гэтым фоне дзіўна чуць, што беларусы Падляшша не цягнуцца ў польскія вёскі, але ж і палякі не цягнуцца ў свае вёскі. Слухайце, ну, на Падляшшы нарадзіўся гурт, які спявае мясцовай гаворкай, які заняў якое там другое месца ў нацыянальным адборы на Еўравізію. Вось прыклад сучаснага і свайго, калі мы гаворым пра Падляшша. Дарэчы, будзе неўзабаве на Падляшшы фестываль Тутака, ужо каторы год ладзіцца, і там таксама якраз намагаюцца прыцягваць і сучасныя фарматы. Я памятаю, быў на самым першым фестывалі, і там якраз прыцягвалі выканаўцаў з электроннай музыкі, з R&B. Ось, хоць я такую музыку не вельмі слухаю, але нельга не адзначыць сучаснасць. Добра, пытанняў няма, то я тады давайте па-хуценькаму. Вот я сабе тут запісаў, што рабіць. Такое адвечнае беларускае пытанне. Я паўтаруся. Рабіць, я ўжо гаварыў пра гэта, рабіць тое, на што ёсць сілы, што падказвае ўласнае сумленне. Всё. Вось увесь адказ ад А да Я на гэтае пытанне. Што акрамя гэтага варта ўдакладніць, што рабіць, а дакладней чаго не рабіць. Гэта не сварыцца. У мяне самога ёсць такі грэх, хто сочыць за мною, да прыкладу, ў сацыяльных сетках, ведае, што я часам зрываюся і залажу нейкія срачы. Потым вельмі пра гэта шкадую, бо гэта выцягвае вельмі шмат энергіі, унутранага рэсурсу, псуе настрой і так далей. Ось. І насамрэч я імкнуся ігнараваць, не ўлазіць у гэтыя срачы, а яно папросту збіраецца і потым як тая пясчынка ламае горб вярблюду, і тады я зрываюся, і можа у моманце здавацца, што празмерная рэакцыя, але калі ўлічыць, што насамрэч гэта вынік назапашанага вось гэтага ўсяго, бо, ведаеце, мне пішуць у прыват вельмі шмат бздураў, публічна паліваюць брудам, пішуць непраўду, прычым я бы зразумеў людзей, каго я зачапіў рэзкім словам. Ну, як бы, тут я сарваўся, я сказаў, нагрубіў, мне нагрубілі ў адказ, і вось пайшло-паехала. Гэта я магу зразумець. Ось, а людзі, з которымі ты там альбо зусім не перасекаўся, альбо перасекаўся некалькі гадоў таму, і якія ні з таго ні з сяго пачынаюць там пра цябе пісаць розную брыдоту, я вось гэта зразумець не магу. Ось, і такое, на жаль, мае месца, і яно збіраецца. Так, але я стараюся. Я не ідэальны, але працую над сабой, і вам раю таксама не сварыцца. А тыя, хто сварацца, абыходзіць іх за кіламетр. Вось. Яшчэ вельмі важны момант, я ўжо сёння гаварыў трошкі пра гэта, справы заўжды лепей за словы. Ось, гэта запомніце. На сённяшні дзень каштоўнасць словаў дэвальвавалася. Цяпер ёсць запыт на канкрэтныя справы, таму што прыгожых словаў, гучных заклікаў, іх вельмі шмат з усіх бакоў, і ўсе ў белых палітонах, а справаў нашмат менш, чым словаў. Дык вось справы, я паўтаруся, заўжды лепей за словы. Што яшчэ трэба рабіць? Як бы напрацоўваць крытычную масу, не баяцца дзейнічаць паасобку. Ось. Ведаеце, лепей выдаткоўваць свой рэсурс уласны, які ёсць у вас, на справы, а не на размовы
про тое, што вось нам важна аб'яднацца, вось што мы будзем разам. Лепш вось замест гэтай гаварыльні взяць і штосьці зрабіць. Хай нават самая маленечкая, хай гэта будзе распаўсюджвацца на некалькі чалавек, там, а не на мільёны, мільярды і так далей. Вось. Зрабіць гэта, і вось гэтага шмат маленькіх справаў, яны складаюць велізарную крытычную масу. Акіян, у рэшце рэшт, таксама складаецца з кропелек. Вось. А усе гэтыя размовы праз адзіночанне, ведаеце, яны не працуюць. Давайце задзіночымся, гэта не працуе. Людзі задзіночваюцца тады, калі з'яўляецца надзея на тое, што вось разам можна зрабіць штосьці, што зменіць жыццё да лепшага. Тады нават не трэба угаворванняў, заклікаў, усе і так аб'яднаюцца. Ось, разумееце? О, ну як бы і ўсё ў мяне на гэтым. Всё, што я хацеў сказаць. Паўгадзінкі мы з вамі пабылі. Дзякуй вялікі усім. Зараз я пагляджу. Дзякуй вялікі усім, хто быў на гэтым невялічкім стрыме. Куклукс Куклачев. Люди должны быть заинтересованы друг в друге, в своем комьюнити. Удачи. Ну, я цалкам згодны. Ствараць свае маленькія кам'юніці. Умоўна кажучы, слухайце, я з Варшавы буду сядзець і заклікаць людзей у Рэчыцы і ў Батуме быць разам. Разам каб што. Ось. У мне, вось я трошкі раней гаварыў пра культуру, вось у плане культуры я ведаю, каб што. Напрыклад, каб арганізаваць дзіцячую онлайн-школу. Гэта я разумею, для чаго разам. А так я не вельмі разумею. Вось. Алесь піша: дзякую, больш аптымізму, рана ці позна мы вернемся, нашыя мары споўняцца. У меня насамрэч з аптымізмам больш-менш нармальна. Вось, я проста стомлены дастаткова. Учора быў на рыбе, было вельмі горача і троху перагарэў. Вось. Але ёсць спакойная упэўненасць у тым, што мы на баку святла, на баку праўды. І мне здаецца, гэта галоўнае. У нас ёсць усе магчымасці дзейнічаць у імя добрага і паводле ўласнага сумлення. Мне здаецца, это самае важнае. Вось. Всё, дзякуй, сябры, не люблю доўга развітвацца. Всім добрага вечара і да новых сустрэч. Давайте. Дзякуй за ваш неверагодны верш Радзіма. Дзякуй вялікі вам, што узгадалі яго. Спадзяюся, на новым конкурсе прадстаўлю яшчэ адзін верш. Всё, всім пакуль.